1 красавіка з беларускіх крамаў можа знікнуць заходняе піва. Улады ўводзяць забарону на продаж прадукцыі з так званых недружалюбных краінаў. Пад абмежаванне трапляе не толькі піва, у спісе таксама ежа, касметыка, побытавая тэхніка і нават адзенне. У той жа час Лукашенко раптам абвяшчае вайну пасярэднікам. Маўляў, яны накручваюць цэны і зарабляюць на імпарце да 30%. Але менавіта праз пасярэднікаў сёння працуе большая частка беларускай эканомікі пад санкцыямі. Дык што насамрэч адбываецца? Барацьба за танныя тавары ці перадзел рынку? І хто зарабляе на гэтых схемах, абмяркуем з эканамістам, не эканамістам, вядоўцам эканамічнай праграмы на Белсаце «Атмасфера» спадаром Александром Кныровичем, который вось-вось уже імчыць у нашу студыю, займае пачэснае месца нашага галоўнага гостя. Сёння вечар добры вам, спадар Александр. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, пачнем ад чаго? Пачнем, уласна, ад піва. Ну, вечер же. Ад чаго ж нам? Толькі будзем не піць, а абмяркоўваць. Абмяркоўваць, На жаль. так. А калі піць, то безалкагольнае. Ад 1 красавіка маюць ужо знікнуць пустыя паліцы з чэшскім, нямецкім, літоўскім, так, украінскім. Ну, украінскі, напэўна, цяпер і так не давозілася. Як гэта адаб'ецца? Ну, пачнем ад таго, як гэта адаб'ецца не на здароўі, але на рынку піва ў Беларусі в цэлым. Ну, па-першае, гэта адаб'ецца на бюджэце, бо гэта будзе удар па беларускаму бюджэту. Чаму? Таму што беларускія імпарцёры гэтага піва плацілі не толькі акцыз, які плацяць усе беларускія прадпрыемствы, не толькі той самы налог, ну, ПДВ, налог на дадатковую вартасць, але плацілі 20% на ввоз. Мытную пошліну. І зараз гэтая мытная пошліна выйдзе з беларускага бюджэту, яе не будзе. А яны не знойдуць іншыя краіны замест тых, которых забароняць? Ведаеце, агульная колькасць вось гэтага імпартнага піва, якое з тых самых краін, з Нямецчыны, з Чэхіі, з Бельгіі таксама, яно было вельмі невялікае, там 5-7%, не болей у лепшыя гады, зараз, напэўна, яшчэ меншае. І тыя людзі, якія спажывалі гэтае піва, ну, мелі давер да якасці гэтага піва, яны выбіралі, і яно, ну, гэта не секрет, што яно было ў 2 разы даражэйшае за беларускае піва. І, напэўна, беларусы, ну, не вельмі так будуць любіць піва, напэўна, з Кітая, ці з Турэччыны, ці з нейкай іншай краіны, якая зараз лічыцца сяброўскай, таму хутчэй гэта месца для беларускіх прадпрыемств. Ну, мы ведаем, што, напрыклад, лідскае піва робіць зараз, ну, вельмі смачныя напоі, напэўна, яно неяк адрэагуе на гэта. Але таксама лідскае піва, мы ведаем, што яно належыць фінскаму канцэрну, і таму гэта таксама не праца менавіта на дзяржаўныя прадпрыемствы. Але калі сказаць, што вот палітыкі тут няма, да, няма гэтага спіса недружалюбных, як яны называюць, то можна сказаць, што это наадварот лепш для беларускай эканомікі, бо это свой вытворца, купляйце беларускае. Ці расейцы займуць гэтае нішым? Ну, беларускі так ужо асноўны, бадай, адзін з асноўных імпарцёраў расейскага піва. Так, Беларусь, напэўна, з'яўляецца асноўным імпарцёрам беларускага піва, але расійскага піва, але трэба разумець, што гэта вельмі асобная такая група людзей, якія спажываюць. Гэта вельмі асобная ніша, і таму, напэўна, яны не будуць пераключацца на альвару лёгкае ці на нейкія расійскія сарта, не будуць іх спажываць. І таму я не бачу вялікай выгады для беларускіх прадпрыемстваў. І, канешне, як я ўжо падкрэсліў, гэта не будзе плюсам, гэта будзе мінусам для беларускага бюджэту. Калі это піва, а калі казаць пра іншыя, там цэлая катэгорыя тавараў, гэта ежа, касметыка, бытавая тэхніка, ну, маштаб каласальны. Ці ёсць у вас разуменне, як гэта будзе адбывацца, што будзе знікаць у першую чаргу з паліцы ў беларускіх крамаў, ці прадукцыя, тавары, з якіх краінаў? Ну, мы разумеем зноў, што гэта Польша, Літва, Нямецчына, што гэта еўрапейскія якасныя тавары. Мы ў праграме «Раніца» разбіралі якасць, напрыклад, пральных парашкоў, якія ўсё яшчэ прывозяць, але прывозяць ужо такія, ну, як в 90-х годах, чалнакі прывозяць якасныя польскія пральныя парашкі, і мы казалі аб тым, што сапраўды якасць таго, што вырабляюць міжнародныя канцэрны, але для Еўропы яна зусім інша, чым тое, што робяць яны ж, але ў Расіі. І таму будуць адбывацца такія падзеі, будзе знікаць
якасная касметика будзе знікаць, будуць знікаць іншыя тавары, але зноў гэта І такая... растуць кош і цэны на іх. Ну, конечно, слухайте, ну, люди, яны ж не бывае ў эканоміцы, каб нешта знікла і было пустое месца. Не, люди пачнуць возіць, як раней будзе такі паралельны імпорт, будуць заводзіць з нейкіх іншых куткоў, і неяк гэты попыт будзе, ну, будзе рэалізаваны. Але калі зараз ён рэалізаваны вось так наўпрост, ён прыносіць прыбытак беларускаму бюджэту, то зараз гэта будзе нейкія шэрыя схемы, але я не паверыў, што людзі, якія карыстаюцца замежнай еўрапейскай касметыкай, будуць карыстацца белітам. Ну, конечно. Знойдуць сцежку. Тут яшчэ такой момант. З аднаго боку, мы еўрапейскім таварам на сваіх паліцах кажам не, а з іншага боку Турчын кажа, не трэба сыходзіць цалкам з еўрапейскага рынку. Нельга, нягледзячы на санкцыі, кажа прэм'ер-міністр Беларусі. Як вяжацца? То есть вам да нас нельга, а вот мы да вас маем абавязкова ісці? Ці это одна рука не ведае, што... Мне зразумела, што гэта палітычнае рашэнне, што гэта не эканамічнае рашэнне. І ў гэтай студыі мы з вами некалькі месяцаў казалі, што ў Беларусі змагаюцца два, ну, калі можна так казаць, клана, але гэта не кланы, гэта такія накірункі, эканамічныя думкі. Ёсць Турчын, які працуе на то, каб беларускім спажыўцам было лепей. Ён працуе ў плюс. І, напэўна, вы не пачуеце з яго вуснаў, трэба забараніць тое, забараніць тое, забараніць тое. Але ёсць і іншая плынь. Ёсць чыноўнікі, якія кажуць, так, добра, давайте мы яшчэ зробім нешта больш жорсткае для беларускіх спажыўцоў, таму што гэта б'е па беларускім спажыўцам. У любой міжнароднай кампаніі тая доля прадукцыі, якія не прадаюць Беларусі, гэта там 0,00%. Яны не ўплываюць на жыццё буйных канцэрнаў, вытворцаў таго, што вы пералічылі, і тэхнікі, і касметыкі, і піва. Гэта удар вось менавіта па беларусах, і, канешне, Турчын тут выглядае не той, каб, ну, такім белым воіну, але ж как бы ён выглядае нармальным чалавекам, які адэкватна ўспрымае рэчаіснасць. Добра, што ён у нас ёсць. Так, але гэта ўсё роўна гэта моцная палітычная заява прэм'ер-міністра, як бы там ні было, што мы хочам заставацца в Европе. Мы яшчэ пару год таму гучалі адваротнае, абсалютна радыкальнае, што все, няхай там самі папросяцца да нас і гэтак далей. Ён там яшчэ многа нагаварыў, што трэба, каб казалі пра тупіковасць санкцыяў амбасады беларускія ў Еўропе. Хаця мы таксама хацелі адмаўляцца ад беларускіх амбасадаў у Еўропе яшчэ зусім нядаўна. Ну, але цяпер шукаем шлях паразумення з Еўропай. Нас нешта... Ну, это ўжо хутчэй палітычнае такое пытанне, прагнознае. Нас чакае штосьці, да чагосьці рыхтуецца урад Беларусь, але просто што паралельна яшчэ робіцца, як это Лукашенко крокі паказаць Маскве, што не-не-не, мы ўсцяж тут з вамі в ізаляцыі знаходзімся. Ці штосьці рыхтуецца? Ну, вы паглядзіце на эканоміку Расіі. Апошнія дадзеныя за студзень, яна упала ўжо больш, чым на 2%. Мы разумеем, што з Расіі ідзе моцны крызіс, ідзе да Беларусі. І таму Турчын, ну, і кажа, ну, калі ему дадуць рабіць тое, што ён кажа, канешне, што гэта нармальны шлях, ну, сябраваць, ну, хаця б в эканамічнай сферы. Я прывяду прыклад, ведаеце, Китая. Китай галоўная краіна, якая напісана ў Амерыке, што гэта как бы вораг. Але аб'ём таваразварота паміж Кітаем і ЗША вялікі. То бок, вось гэтыя палітычныя сваркі, палітычныя бойкі, палітычныя войны, ну, павінным казаць у 26-м годзе, што сапраўды войны, не замінаюць эканамічнаму супрацоўніцтву паміж Кітаем і ЗША, Кітаем і Еўропай. І таму, калі б Беларусь была вось такой краінай, якая бы падзяляла палітыку і эканоміку, ну, напэўна, беларускім спажыўцам было б лепей. Вы цяпер выступаеце за адмену санкцый эканамічных датычна Беларусі? Я выступаю за тое, каб санкцыі былі накіраваны. І я заўжды казаў, што санкцыі, ну, нельга так проста адмяніць, таму што у санкцыі не можа быць мэтай змены рэжыму ў Беларусі. Так нельга дасягнуць змены рэжыму ў Беларусі, але гэта чырвоная картка за канкрэтнае парушэнне. Пасадзілі Боінг, вось вам санкцыі. Там мігранты. У вас ёсць мігранты, вось вам санкцыі. Гэта чырвоная картка. Калі не будзе мігрантаў, не будзе санкцый. Калі не будзе палітзнявольных, не будзе санкцый. Калі Беларусь не будзе ўдзельнічаць вайне, не будзе санкцый. Таму я за тое, каб яны адмяняліся, але каб яны адмяняліся за
что-то. І, канешне, супраць такіх агульных санкцый, но мы казалі пра вось гэты секонд-хенд, які ніяк не ўплывае на рэжым Лукашенко, але б'е по беларусам. І таму мы пісалі асобны ліст да Еўракамісіі, каб яны разглядзелі пытанне, каб не было санкцый менавіта на секонд-хенд, хаця б на секонд-хенд. Ну, у выніку ж оно і вырашылася, здаецца, гэтае пытанне. Давайте тады да наступнай тэмы. Яшчэ одна тэма, гэта у межах эканомікі. хабарніцтва. Любімая тэма хабарніцтва. Лукашэнкі. Давай. Міністр прыродных рэсурсаў, аховы навакольнага асяроддзя. Цяпер ахвяра менавіта змагання з карупцыяй лукашэнкаўскага. Так, Сергей Масляк змешчаны ў СІЗА, абвінавачанне хабарніцтва. Адкуль растуць ногі? Ну, гэта не сакрэт. Ведаеце, у нас Беларусь вельмі карупаваная краіна. Гэта не сакрэт, мы ўсіх рэйтынгам заходзімся, ведаеце, у апошняй чвэрці краін. Горш за наш там Зімбабве, Іран вельмі каруптаваная краіна, і, канешне, гэта пабудова Лукашэнкі. Калі ён прапануе там працаўніку выканкама працаваць за $700 у месяц і вешае на яго адказнасць за мільярды, то ён разумее, што гэтыя людзі будуць браць хабары. Гэта такі непасрэдная частка іх працы. Яны для таго туды і ідуць. І таму гэта не выключэнне. Вось той ці іншы міністр, замміністра, кіраўнік некага канцэрна ці прадпрыемства. Гэта нармальная практыка штодзённай працы беларускіх, вось такіх дзяржаўных кіраўнікоў. Таму, калі яны паказалі вось зараз гэтага міністра, гэта азначае, што на астатніх ляжаць папачкі, яны тыя тэчкі шэры, яны будуць дастаны тады, калі гэта спатрэбіцца. А вот пытанне, калі гэта спатрэбіцца? Чаму вот менавіта цяпер, на вашу думку, спатрэбіўся Сергей Масляк? Тэчка на яго. Ну, мы пераходзім, ведаеце, у такую зону фантазіі. Я, з майго пункту гледжання, гэта азначае, што ўнутры беларускай сістэмы ідзе бойка кланаў. І вось хтосьці перамог. Гэты раз хтосьці, які знаходзіцца насупраць гэтага клана, які падтрымліваў гэтага міністра, ён перамог, і таму вось такая ахвяра была гэты міністр. Наступным разам будзе іншая ахвяра. Вось Вожык Патрыёт у нашым чаце трансляцыі вам пярэчыць і кажа, што санкцыі не могуць быць вузка накіраванымі пры дыктатуры, таму што дыктатуры перакладае выдаткі і так на жыхароў. Ну, напэўна, мы ведаем, што наконт санкцый ёсць вельмі розныя думкі, розныя погляды, і яны ўсе маюць пад сабой падставы. Але ўсё ж такі у мяне пытанне, што мы маем як мэта, як задача гэтых санкцый. Напэўна, мы ўсё ж такі маем на ўвазе не разбурэнне эканомікі Беларусі, а ўсё ж такі ўплыў на тое, што адбываецца ўнутры Беларусі. Так, каб сітуацыя не пагаршалася, а паляпшалася, вось, у любым выпадку нашай Беларусі. Так? Яшчэ напрыканцы задам гэтае пытанне, звязанае з гэтым сённяшнім нарадай Лукашэнкі і разносам пра пасярэднікаў, якія нібыта накручваюць цэны на 25-30%. Гэта сапраўды ёсць праблема ў беларускай эканоміцы, і сапраўды гэта прычына росту цэн, пра якую кажа Лукашенко. Ну, адказваючы на ваше пытанне, канешне, не. Ведаеце, калі я глядзеў сёння Лукашенко, ён мне нагадаў Мао Цзэдуна напрыканцы 50-х гадоў мінулага стагоддзя, калі ён пачаў барацьбу з звераб'ямі. Так, яму падавалася, што вось звераб'і гэта менавіта тое, што шкодзіць краіне, калі іх прыбраць, будзе шмат зерня. У выніку яны атрымалі голад па ўсёй краіне, і ад 15 до 40 мільёнаў чалавек памёрлі. Не толькі з-за гэтых звераб'ёў, але ж яны памёрлі. Але, можа, тут гаворка ідзе пра тое, што ёсць пасярэднікі, якім можна быць пасярэднікамі, а ёсць пасярэднікі, которым нельга быць пасярэднікам. Напрыклад, спартовы прэзідэнцкі клуб, якому можна быць пасярэднікам у гандлі МАЗа, так, які валодае мільёнамі фактычна зарабляе на гэта Дмітрый Лукашенко, так, адзін з сыноў. Вы вельмі добра думаеце пра беларускіх чыноўнікаў і пра Лукашэнку. Калі б гэта была такая задумка, вось я гэтым дам, а гэтым не дам, было бы добра, бо зразумела было бы, што ўсё ж такі сістэма працуе, хтосьці на гэтым зарабляе, і нейкія правілы там ёсць. Але гэта агульна неадукаванасць Лукашэнкі ў эканамічнай сферы. Ён мысліць катэгорыямі Савецкага Саюза. Але пасярэднікі выконваюць вельмі істотную функцыю. Яны не зарабляюць 25-30%, у іх прыбытак некалькі адсоткаў. Але яны займаюцца лагістыкай,
эканомікай, яны займаюцца разлікамі. Яны, ведаеце, ёсць кампаніі, якія наогул не будуць зараз гандляваць з Беларусью. Чаму? Таму што Беларусь краіна без крэдытнага рэйтынга, без інвестыцыйнага рэйтынга, краіна, якая удзельнічае ў вайне. Таму зараз нам неабходны гэтыя пасярэднікі, і гэта не такая, ведаеце, частка, якую немагчыма прыбраць з эканомікі. І Лукашенко некалькі разоў намагаўся гэта зрабіць. У 2009 годзе была спецыяльная пастанова ўраду забараніць пасярэднічество. Яна пратрымалася 3 дні. Праз 3 дні стала зразумела, што эканоміка не можа так працаваць. Апошні яго такі захад быў у 2020 годзе, калі і тады Зміцер Круты, які зараз кіраўнік адміністрацыі, тады віцэ-прэм'ерам, ён тады рабіў даклад для Лукашэнкі, што немагчыма прыбраць з беларускай эканомікі пасярэднікаў, што гэта тая функцыя, як тыя варабі, яна патрэбна ў эканамічнай сістэме. Таму я так думаю, што і ў гэты раз гэта будзе такі яшчэ адзін крок, які адкруціцца назад. З імі немагчыма нічога зрабіць, таму што гэта непасрэдная частка існавання беларускай эканомікі.